Парадак мае ўсё на свеце. У сад увосень ідуць дзеці, узімку Новы год мы сустракаем, а ўвесну сонца яснае вітаем. Цяпер зямля цяплом сагрэта, значыць, вясну змяніла лета. Будуць цёплыя дзянькі, будуць кветкі, матылькі, будзе сонца, будзе дожджык, будзе многа фарбаў розных, буду радасцю, вяселлем кожны дзень ваш напаўняць, усіх хлопчыкаў, дзяўчынак цяплом летнім саграваць. А зараз я вам раскажу пра цікавае свята, якое ладзіцца ў час найвышэйшага росквіту прыроды і вядома пад назвай Сёмухі або Тройцы. Гэта завяршальнае веснавое свята. У праваслаўных сёмуха азначалася ў дзень Святой Троіцы, у католікаў у дзень спаслання Святога Духа. Святкуецца гэтае свята на сёмым або восьмым тыдні пасля Вялікадня. Гэтае свята з'яўляецца гімнам маці прыродзе, азначае канец вясны і пачатак лета, ушанаванне зеляніны, траў і дрэў, што знаходзяцца ў сваім росквіце. Да сёмухі стараліся перарабіць усе веснавыя сельскагаспадарчыя справы, абыходзілі хрэсным ходам вёску і палі, напярэдадні свята чыста прыбіралі хату і двор, а потым упрыгожвалі зелянінай, галінкамі і дрэўцамі бярозы. Падлогу хаты і двор засцілалі аерам. Традыцыя захавалася і па сённяшні дзень. Пасля свята зеляніну не выкідвалі. Аддавалі скаціне, утыхалі ў страху ад грому, утыкалі ў агарод ад кратоў, кідалі ў капцы бульбы ад чарвей. Некалі даўно маладыя дзяўчаты з песнямі хадзілі ў лес, там яны абіралі маладыя бярозкі і завівалі паміж сабой стужачкамі, каб атрымаліся такія упрыгожаныя вароцікі. Потым праходзілі праз іх, паказваючы, што дзяўчына ўступае ў шлюбны ўзрост і тым з'яднаецца з прыродай. Паказвае ўсяму свету, што яна ўжо гатовая пайсці замуж, быць жанчынай і нараджаць дзетак. Вечер у тихой дуброве, летней стомою земля, заспявай мне на матчиной мове незабыўную песню сяла, пра сярпочак, дзявочыя рукі, васильковы на скронях вянок. Хай над пожней калышуцца гукі, надрываецца рэха здалёк. Месяц выплыў на хмарку сярпочкам, мала стомы ў руках маладых. Млее ноч ад тых песняў дзявочых, Бог Ярыла ля ніваў прыціх. А хто мне падкажа, якое цікавае свята адбываецца летам? Добра, Купалле. Свята Купалле адно з самых прыгожых свят, якое бярэ пачатак са старажытных язычніцкіх часоў. Адзначалось яно ў дзень летняга сонцастаяння. Усю ноч ля вялікага вогнішча, якое запальвалі на высокім беразе ракі або возера, хлопцы і дзяўчаты вадзілі карагоды, спявалі песні, удзельнічалі ў розных гульнях і спаборніцтвах. Купальская ноч лічылася ў народзе часам цудам і таяўніц. Усе шукалі папараць кветку, збіралі лекавыя травы, варажылі, скакалі цераз агонь, каб ачысціць сябе ад злых духаў. І пелі купальскую песню. Хто ведае, што гэта за песня? Добра, давайте ўсе разам праспяваем. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, белые ручки колить. Кветачкі рвець, кветачкі рвець, вяночкі звівае, вяночкі звівае, слёзкі праливае. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная. Вялікі дзякуй вам! Купала, Еванечка, где твоя дочка? Купала на Івано. Купала на Івана, моя дочка у садочку. Купала на Івано. Купала на Івана, где купала ночевала, купала на Івана. Купала на Івана, ночевала в чистом полі, купала на Івана. Купала на Івана, у чистому полі, в густому житі, купала на Івану. Паводле народнага павер'я, толькі ў купальскую ноч зацвітае цудоўная папараць-кветка. Хто знойдзе яе, будзе самы шчаслівы чалавек, таму, што пачне разумець мову звяроў і птушак. Але пакуль нікому не пашчасціла знайсці гэтую кветку. Можа, вы калі-небудзь знойдзеце яе. А зараз давайте паклічам купалінку, каб запаліла наша вогнішча. Паўтарайце за мной гэтыя словы. Да ўзыдзі, месячык! Да ўзыдзі, ясненькі! Ты прыйдзі к нам, купалінка! Ты приди к нам, Купалинка, Хлопчыкам на ігранейка! Девочкам на гулянейка! А міста Тася Варя Соня патрэбны. Скок, скок, Верабей, падбярэзнічку, забіраў верабей усю сямеечку. А у нас па кусочку хлеба, яшчэ нам, яшчэ нам. Паша, Нікіта, Аліна, Марына патрэбны. Скок, Скок, верабей, падбярэзнічку, забіраў верабей усю сямеечку. А у нас па кусочку хлеба, яшчэ нам, яшчэ нам. Віталіна, Аліна, Соня патрэбны. Паша. Скок, скок, Верабей, падбярэзнічку, забіраў верабей усю сямеечку. А у нас па кусочку хлеба, яшчэ нам, яшчэ нам. Паша, Карына, Караліна патрэбны. Скок, скок, Верабей, падбярэзнічку, забіраў верабей усю сямеечку. А у нас па кусочку хлеба, яшчэ нам, яшчэ нам. Даша, Кірыл, Соня, Аліна патрэбны. Все патрэбны. Летенька ты лето, гучна песня спета, весело было, брали полны чары, щедрость твою дары, солнце и светло, цешыла ты деток, да ласкала гэтак, матчынай рукою, волі маладою, теплую водою, чистую ракою, полем и лясами, спевом голосами, ясных дён твоих, мыла их росою, солнцевой косою утирала их, чары осолоды черпали, як воду, полную за край, золотое лето, дык прими же гэта, шэрае, бывай! Прыйшоў час развітвацца. Я ўпэўнена, што вы, дзеці, не будзеце ламаць дрэвы, таптаць кветкі і траву. Вы будзеце берагчы прыроду. Так, дзеці? Так! А яшчэ вы вырасцеце спрытнымі, хуткімі і смелымі. Так? Так! Бывайце, даражэнькія! Я ведаю, што вы вельмі любіце адгадваць загадкі. Таму не магу пакінуць вас без такога цікавага задання. Зараз мае красачкі загадаюць вам свае загадкі. Паспрабуйце на іх адказаць. А ў таго, у каго гэта атрымаецца, мы ўсе дружна прысвяцім свае апладысменты. Я на сонейка падобны, мой ласунак чорны, дробны. Не тады, калі свячуся, а як згасну і сагнуся. Што гэта? Малайцы! Слухайце далей. Хоць і ў жытца перабраўся, але на хлеб не прыдаўся. Што гэта? Малайцы, правільна. Слухайце далей. Востры хвост, нібыта вілы, дзіўны выгін маюць крылы. Прыляціць да нас калі, лепіць дом сабе зямлі. Што гэта? Малайцы! Слухайце далей. Пчаліная справа, мядзвежая страва. Што гэта? Малайцы! Слухайце далей. Руплівіца уецца, лёгкая-лёгкая, дзякуе кветцы, што тая салодкая. Што гэта? Малайцы какие! Тая птушка не пяе і гнязда сабе не ўе. Блісне вогненным пяром, загрукоча дядька гром. Што гэта? Малайцы! Слухайце далей. На ўсіх глядзіць, смяецца, а глядзець на сабе не даецца. Што гэта? Малайцы! Усе загадкі разгадалі. Няхай здзяйсняюцца жаданні. А я пайду, чакаюць справы, чакаюць новыя забавы, жадаю добра адпачыць, здароўя, сілы накапіць.